Хвалёны Иисус Христос. Сегодня хочу поделиться важными разважаниями на тему нашего покликания, альбо, так бы назвал бы, про розные наши покликания. И, конечно, и близко нават не збираюсь разважать про покликание святарское, монашское, ці сямейное. Больш на гэтую тему хочу разважаць на прыкладзе, ці беручы за аснову першы ліст апостола Павла да Карынфянаў, 12 раздзел. Гэты раздзел адпавядае пра духоўныя дары. Тут пералік ідзе гэтых дароў. Той, хто звязаны хоць трошку з рухам адновы харызматычнай, вельмі любіць гэты ўрывак, бо тут мова пра дар прароцтва, пра дар цудаў, пра іншыя мовы, пра тлумачэнне моваў і так далей. Але я асабіста зноў жа і не ў гэтым кантэксце хочу глянуць на пакліканне нашае, а больш звярнуць увагу і падкрэсліць тое, як цяжка нам прымаць разнастайныя пакліканні, што яны розныя. Нават не ў кантэксце духоўных дароў, не ў кантэксце канкрэтнага выбору дарогі, святарства, манаства ці сям'я, а тое, што Бог кожнага ставіць на месца такое, і гэтае месца, назовем это так, непадобнае да іншых. І са здзіўленнем адкрываю, наколькі цяжка, кажу перш за ўсё пра сябе, наколькі цяжка мне са здзіўленнем адкрываю прымаць гэтую праўду. І пра самога сябе, і пра іншых, што я не такі, як іншыя, і іншыя не такія, як я. Вось у гэтым кантэксце хочу разважаць на тэму паклікання на аснове ці базуючы на гэтым 12 раздзеле першага ліста да Карынфянаў. І адкуль нараджаецца ўвогуле гэтая тэма? Чаму адкуль праблема такая бярэцца, што цяжка прыняць, што мы такія розныя пакліканні, розныя месцы кожнаму з нас Бог дае. Тлумачачы гэтую тэму, трошку хочу акунуцца ў псіхалогію, такую нават класічную, вядомыя, скажем, такія тэзы пра тое, чым ёсць грамадства і чым ёсць натоўпы. Альбо па-руску грамадства ў сэнсе общества і масы. І хочу прачытаць некалькі фрагментаў з творчасці, з такого навуковага артыкула Віктора Франкла. Адразу скажу, што это не выключна ягоныя погляды, пра тое самае ў прынцыпе пісаў і Фрейд, і ў 19 стагоддзі пісалі і псіхолагі, і Юнг там недзе будзе пісаць, і недзе і у Фрома сустракаецца падобныя думкі. Але тым не менш пад рукой у мяне Франкл. І зусім недаўна якраз такі чытаў ягоны артыкул, і мне гэта трапіла. Выборочно, читаю. Общество нуждается в существовании индивида для собственной осмысленности. В этом принципиальное отличие общества от массы. Масса не терпит индивидуальности. Паўтарусь, это не толькі погляды Франкла, это шмат каго. Характэрная рыса адрознення, чым з'яўляюцца масы і чым з'яўляецца грамадства. Грамадства, яно базуецца на індывідуальнасці чалавечай. Франкл далей скажа, што чалавек са сваёй індывідуальнасцю не можа быць сам па сабе. Ён пітае ў грамадстве сваю індывідуальнасць, таму што грамадства складаецца з розных індывідуальных асобаў, людзей, і кожны, гледзячы на іншых, ён бачыць, што я не падобны на іх. І такім чынам не тое, што чалавек сам па сабе індывідуальны, і яму так не атрымаецца, так піша Франкл. Ён павінен быць у грамадстве, і толькі на тэрыторыі грамадскасці ён бачыць вартасць сваёй індывідуальнасці. І наадварот, грамадства таксама існуе толькі па меры таго, як ёсць вось гэтыя асобы індывідуальныя. Карацей кажучы, грамадства – гэта сума
вось гэтых асобаў, людзей розных, усіх непадобных. Вот это вот грамадства. А што такое масы? Масы яны шэрыя, масы нездольныя думаць, ацэньваць, да, так пісаў Фрейд. Масы яны не цэняць індывідуальнасці. Ну и пару еще цитатов. «Масса учитывает лишь пользу от человека, но не его ценность и достоинство. Смысл личности реализуется прежде всего в обществе, поэтому ценность человека определяется обществом». Ну, тут можно спрачаться, да, что, типа, задавать питание, что Франкл имел на увазе, але это пропустим. Ибо сущностная и ценная уникальность каждого человека означает именно то, что он отличается от всех других людей. Про это я сказал. Растворяясь в массе, человек теряет самую свою суть – ответственность. Раствориться же в массе значит избавиться от индивидуальной ответственности. Когда человек ведет себя так, словно он всего лишь частица целого, и только это целое имеет смысл, он может радоваться облегчению своей ответственности. Желание бежать от ответственности – мотивация всяческого коллективизма. Подлинное же общество – непременно общество ответственных личностей. Масса – это сумма обезличенных существ. Ну, спадзяюся, хоць трошку мы уловили. Конечно, я выборочно беру цитаты. Это книга у меня Виктор Франкл «Доктор и душа. Логотерапия и экзистенциальный анализ». Ну, это фрагменты. Выборочно. Але что важное тут есть, да? Что у грамадстве повинна быть индивидуальность. И нам, ну, вот эта вот тема, чему она складанная? По-перше, ну, то, что пишет Франкл, коллективизм характерный для массов, да? Мы выросли и растем в коллективизме. Это усё минулое Советского Союза. Это ликвидация прыватных гаспадарстваў, ликвидация хутарскіх гаспадарстваў, это колхозы, это коллективизм, это заводы, это идеи державы, это идеи народа, мифичного, в кавычках назовем, советского народа. А человек, он в принципе ничто. То есть он подпорядкованы галоўным ідэям. И мы выросли у гэтым, и целое поколение гэта ўсё нясём. Таму нічога дзіўнага, что у нас так цяжка вось пробиваться с индивидуальностью. Нічога дзіўнага. Это у нас у крыві, у генах, это... Но эта тема, она трошку забитая, назовем это так. И больше за тое, на жаль, яна забитая у касцёле, эта тема. Тому что у касцёле таксама поўна такого жадання, где нам хочется усіх апрануть у одну униформу, каб усе роўна так само выглядали, апранали тыя самыя спадніцы, тыя самыя прычасоны, роўненька усе стояли на коленках, роўненька ўсе дружно по команде кланяліся, альбо падымалі руки. У прынцыпе, тут розніцы няма вялікай. Вось, але факт той, што ўсе масы, каб ніхто не выдзяляўся. Да. І ў касцёле гэта вельмі развіта. Як толькі нехта не падобны на іншага, яго адразу будуць гасіць. І гэта на розных фронтах праяўляецца і праяўлялася. Да. І мы, ну, даволі такі под вялікім гнётам гэтага ўсяго знаходзімся. Конечно, я не ставлю мэтай вот ставить барацьбу, что рабіць, давайте ламаць это ўсё дело. Вот, я не ставлю мэту, я пробую просто патлумачыць, чаму нам цяжка прымаць індывідуальнасць. То есть мы ёсць под гэтым гнётам. Вот таким вот такого мышлення масавага. Да. І ў касцёле гэта ёсць, і наша мінулая саветчына нам дае вось, ну, вот этот вот, быть шарой массой, да, вот этот вот способ мышления. Ну, и теперь на фоне вось гэтай проблемы хочу поглядеть на 12 раздел послания до Коринфянаў. 12 раздел, первый лист до Коринфянаў, и пачынаючы з 12 верша.
як цела адно, але мае розныя члены, якія, хоць іх шмат, складаюць адно цела, так і Христос. Ну і далей Павел разважае. Цела, это уже 14 верш і далей, цела гэта не адзін член, але шмат. Калі скажа нага, я не рука, таму не належу да цела, то ці ж яна не належыць да цела. І калі скажа вуха, я не вока, таму не належу да цела і так далей. Ну і што паказвае апостол Павел? Ён паказвае, што мы, як арганізм, як народ Божы, мы у целе Христовым, а цела Христовае, яно разнастайнае. Тут розныя члены. І апостол Павел даволі доўга на гэтую тэму будзе разважаць. Тут няма падобных членаў. Яны ўсе розныя, і кожны спаўняе сваё заданне. То есть, гэта значыцца, вось гэтая логіка массавасці, которая у нас прысутнічае часта і ў касцёле, і ў грамадстве, яна не адпавядае Святому Пісанню. Канешне, это громко гучыць, я так разумею, да, і тут можна шмат дзе капацца, але варта на это звярнуць увагу. Таму што тэкст этот, ён будзе вельмі важны, да, то есть логіка цела Христовага ў тым, што кожны павінен заняць сваю нішу, як веруючы. Канешне, Павел ужывае вобраз цела чалавечага. Тут можа не так шмат гэтых членаў ёсць, сколькі людзей на свеце. Тут што там, рука, нага, вока, вуха абышоўся. Да, але, канешне, у нас намнога больш разнастайнасці. Але это логіка. Трымаемся логікі гэтага вобразу Паўла, да, што кожны займае сваю нішу, і ён не падобны на іншых. І вот этот вот момент важны, да. Ну і першае, гледзячы ўжо на этот вобраз апостола Паўла, першы такі пункт, да, на што хацелася б звярнуць увагу. Першае, каб пазбегнуць крайнасцяў. Мы трапляем у розныя крайнасці. І ці вот этот вот спосаб разважання, што Павел кажа, што кожны з нас это іншыя члены. Ці гэта спосаб разважання дазваляе нам думаць пра ўсе дазволенасць. Гэта значыць, што я вот што хачу, то і буду вараціць, бо гэта маё месца, я іншая, не падобны на іншых. Канешне, можна дайсці да такіх перакананняў, але вот хацелася першы пункт, сказаў бы так адразу, асцярожна, усё-такі з гэтай тэмай разнастайнасці, непаўторнасці, нельга дайсці, даруйце, да раздалбайства нейкага. Нельга да такога дайсці, нельга дайсці да ўседазволенасці. Нельга сказаць, што тое, што мне стукнуць у галаву, з'явіцца мне чарговае нейкае захапленне, чарговая ідэя, і нехта там скажа, вот это маё прызванне, я яго буду рэалізаваць. Мне здаецца, гэтага мала яшчэ. Так баюся тых крайнасцяў, это сапраўды хворыя. Усюды ж трэба нейкая золотая сярэдзіна і мудрасць Божая. Ведаю аднаго святара, который доўга гуляючыся ў камп'ютарныя гульні, захоплены будучы ў гэтых гульнях, у выніку папрасіў сваіх настаяцеляў там у Польшы, каб мог займацца людзьмі, которые моладзь, звязаныя з гэтымі камп'ютарнымі гульнямі, і там цэлыя зборы збіраюцца, з усёй Польшы людзі з'язджаюцца, і настаяцелі дазволілі. Такую нішу гэты святар заняў. Як па мне, маразм, канешне. Нельга просто нешта выдумаць сабе да, і просто сказаць, што гэта маё пакліканне. Да, так можна стацца і, не ведаю, душпастарам алкаголікаў, хадзіць па прытонах і піць з кансервных банак, і піць баярышнік, і лічыць сябе, што я таксама павінен быць з гэтымі людзьмі. Можна многа чаго выдумаць, да, то есть, тут, дай Бог нам нейкай мудрасці, каб не ўпасці ў гэтыя крайнасці, да, што ёсць нейкія рэчы проста элементарнейшыя. Нельга, што нехта будзе завісаць увесь час у інтэрнэце і, напрыклад, будзе лічыць, што это маё прызванне. Марнаваць сваё жыццё ў інтэрнэце, называю ў кавычках марнаваць, да, бо па сутнасці так будзе, і апраўдваючы гэтым, што это маё прызванне, это маё месца ў целе Христовым, просто так сядзець
самому улезть в это болото и в этом же болоте трымаць усіх астатніх. Моладзь, бо нібыта тут моладзь сядзіць. Бачыце, ўжо разумею, што нехта можа там згадзіцца, не згадзіцца са мной, но мне хочацца, каб проста вось гэтая логіка разнастайнасці членаў цела Христовага, каб не давесці гэтую логіку да абсурда і да ўседазволенасці. І, недзе так, так бы я сказаў, што трэба назваць, што ўсё-такі ёсць нейкія элементарныя рэчы, хворыя, нязрэласці, голасу гэтага міра, граху. І не трэба за ўсім гэтым ісці, тлумачачыся, што это маё пакліканне, я тут займу сваю нішу. Як ва ўсім гэтым разабрацца? І я бачу адказ такі. Адказ ёсць у 13 вершы. Бо ўсе мы у адным духу ахрышчаныя ў адно цела. Ці то юдэі, ці то грэкі, ці то нявольнікі, ці то свабодныя, і ўсе напоўненыя адным духам. Этот аргумент для мяне ён шалёна важны. То есть, хто належыць да цела Христовага? Не той, хто захацеў належыць. Жыве чалавек у міры, жыве ў сваіх грахах, тут і раптам яму стукнула, дык я ж таксама у целе Христовым. Не ўсе ў целе Христовым. У целе Христовым той, кажа апостол Павел, бо ўсе мы у адным духу ахрышчаныя ў адно цела. Асабіста перакананы я, магчыма, ёсць розныя меркаванні, што тут не ідзе пра сакрамент хросту, калі мы хрысцім дзяцей. Ідзе размова скарэй пра хрышчэнне ў Духу Святым, скарэй у тым моманце, у тым разуменні, у якім разумеюць это пяцідзясятнікі альбо кругі харызматычныя. То есть хрышчаны Духам Святым, хрышчэнне азначае пагрузіцца. Гэта той, хто пагрузіўся ў асобу Хрыста, і, скажем так, хто дазволіў Духу Святому кіраваць сабою, хто пакарыўся Духу Божаму. Пратэстанты па-свойму на это глядзяць, пяцідзясятнікі скажуць, што абавязкова павінен праявіцца дар моваў. Мы кажам, што не абавязкова. Тут уже не будзем цапляцца за дар моваў ці за іншыя дары. Я б сказаў бы, што самая сутнасць вось гэтага хрышчэння Духам Святым это тое, што ты, як у дзеях апостальскіх апостол Пётр кажа, што Дух Святы даецца тым, хто яму павінуецца. Это ёсць характар і сутнасць хрышчэння ў Святым Духу. То есть ты даходзіш до такіх адносінаў з Господам, што ты не працівішся яму, ты не займаешся сабой, ты не гуляешся ў самога сябе, ты выходзіш па-за сябе, адкрываешся на яго і паслухмяны яму. І вось з такой адкрытасцю, тады Духу Святому ёсць што рабіць у нас. Мы такая як гліна благодатная для яго, то есть з нас тады ўжо нешта можна зляпіць, бо мы не сабой займаемся, мы дазваляем яму нешта з сябе рабіць. І этот працэс духоўны, так бы это тлумачыў, насколькі магу проста, я б называў бы, што это ёсць хрышчэнне Духам Святым. І перакананы асабіста, што пра гэта гаворыць апостол Павел. Значыцца, той, хто пакарыўся Господу, хто полюбіў яго, хто дазволіў Духу Святому кіраваць сабою, ён належыць да цела Христовага. Не той, хто проста хрысціўся. Інакш кажучы, да цела Христовага, у этом разуменні Паўлавым, не будуць належыць проста ініцыятыўныя католікі. Хорошие пабожныя, которые выдумали чарговы від пабожнасці альбо чарговую ідэю. Давайте зробім то і сё. А давайте некуда яшчэ раз поедем, а давайте яшчэ там что-нибудь побудуем, Я думаю, что гэтага мало. То есть эти хто належыць да цела Христовага, той, хто у такім разуменні, так бы сказаў, хрышчаны Духом Святым, хто дазваляе Духу Святому кіраваць сабою. І тады, калі этот працэс адбываецца, тады эта тэма становіцца яснай, што гэта не мы вызначаем сабе, чым бы мне заняцца, это чарговая ідэя, а Дух Святы, ён вызначае гэтыя ролі, которые кожны з нас будзе спаўняць. І это ёсць цела Христовае. Это не
Гэта не наше ожидание. Я не могу вот просто сядзець из бухты-барахты выдумать, что дай-ка я буду належать до тела Христового и станусь рукой. Это не так выглядае. Ну так бы гэта сказал. До тела Христового не належаць фарысеі. До тела Христового не належаць садукеи, которые прымалі толькі закон Моисею, Тору Моисееву, нават пророков не прымалі. Прыхільнікі Ірада, нават калі яны і былі пабожныя, але ўсё адно іх свая там схема палітычная была і, ну, і так далее, адносіны з Рымскай імперыяй, у прынцыпе там нейкія калабаранты, ну, ў нейкім сэнсе былі. Это розныя угруппіраванні, назовем это так, это розныя групоўкі рэлігійныя часоў Хрыста, часоў апосталаў. Не належаць яны да цела Христовага. Хаця людзі пабожныя, традыцыйныя, і можа нават нічого там дрэннага збольшага і не робяць. Не належаць яны да цела Христовага. Таму што не вадзімыя Святым Духам. Вот у чым уся рэч. І гэта, як па мне, асноўны крытэрый. І гэта асноўны крытэрый. Вот. І калі чалавек хрышчаны, я думаю, Святым Духам, да, но ён не будзе кожную дур, которая прыйдзе ў галаву, апраўдваць, што это маё прызванне, дайце мне рэалізавацца. Я тут вот для Царства Божьего зараз дел наварачу. То есть, калі чалавек чисто по-светску так разважае, чарговая яго ініцыятыва, ну да, тут можна навараціць много чаго. Калі ён хрышчаны і вадзімы Духом Святым, ён за такой дурасцю хадзіць не будзе. Вот это вот крытэрый прыналежнасці да цела Христовага. Ну і гэта шалёна важны пунктик. Окей. Что далей? Что далей? Другі элемент важны, да? Значыцца, калі мы хрышчаныя тым самым Духам, то цяпер другі элемент важны — навучыцца быць сабой. І от прызнаюся адразу, ну, я толькі цяпер гэтаму вучуся. Задаю сабе трошку з болю пытанне, чаму так позна, чаму не раней, чаму, ну, ці можна было раней, ці нельга было, а можа, то ўвогуле нармальны працэс, да, што вот надо пражыць много, паглядзець на многае, да, і тады, ну, ты ўрэшце пачынаеш разумець вот трошку на самой справе, хто ты такі. Вот, значыцца, каб знайсці сваё месца ў гэтым целе Христовым, трэба мець у сабе такую адвагу навучыцца называць, хто ты такі. И то, что пишет Франкл, вот эта вот тема индивидуальности, ты со своей индивидуальностью не подобны на іншых. И мы вот живучи вось у гэтым коллективизме, у гэтым мышленні массовости, мы боимся гэтай индивидуальности. Мы боимся сказать, что вот я не подобны на іншых. Мы хочам дастасавацца до іншых, до больш моцных лидеров, до тых, которые больш правильные, як нам падаецца, да, і мы не можем быць сабой. Вот, і пакуль не адбываецца гэты працэс з такой вот зрэласці, што ты вот пачынаеш урэшце рэшт называць рэчы сваімі імёнамі, ты называеш свае прагненні, свае мары, ты адкрываеш нейкую прысутнасць Святого Духа ў тваім сэрцы. Вот можаш назваць у канцы канцоў пра тое, што ты любіш, что для тебя важно, чым ты жывеш, і ты не параўноўваешся ні да кога. Ты не робіш ні сябе, ні іх не лепшымі. Ты просто называеш, як бы незалежна ад іншых, называеш свае станы духоўныя. І вот этот момент, вот быць праўдзівым перад самім сабою, ну, на дзіва, оказывается, вельмі цяжкі. Но это кажу ўжо по свайму вопыту, не ведаю як каму. Здзіўляюся, ну, на дзіва цяжкі, таму што ты ўсё адно вот увесь час ты жыў, раўняючыся да некага, да нечага, да нейкіх схемаў, да нейкіх ідэалаў, і ты жыў пад вот этим прыгнётам масавасці. І толькі цяпер вот я потихоньку, да, вот нікога не асуджаючы, нікога не крытыкуючы, але прабуеш называць, хто ты такі. І без гэтага вот это другого пункта, вот такое, як бы я назовем это, узять отказность за самого себе. Франкл пиша,
что у массовости, у этом коллективизме люди не берут отказности. Потому что все супольное, все ихное, значит ничего. Да, это логика колхоза. І от тут, а ў целе Христовым трэба ўзяць адказнасць за самого сябе, таму што пасля прыйдзецца ўзяць адказнасць за тое месца, куды цябе паставіў Бог. Не іншых, а цябе. І калі ты заваліш усю справу, да, змарнуеш, да, ну тот спрос цябе, то есть праблема твоя будзе. Перад Богом будзеш адказваць. Вот. І это другі шалёна важны пункт. Да. Значыцца, другі элемент, навучыцца быць сабой. Прызнавацца самому сабе, стаяць у праўдзе, не раўняцца на іншых. Трэці пункт. Трэці пункт. Дазволіць іншым быць сабой. Падобны. Як я вот пачынаю аддзяляць сябе ад іншых, так таксама дазволіць іншым быць непадобным на цябе. Значыцца, у целе Христовым ёсць іншыя члены, і яны не такія, як ты. І таксама я са здзіўленнем адкрываю, насколькі это цяжка. Наколькі вот, як толькі нехта не так думае, як ты, не тое робіць, што ты, як адразу хочацца скрэсліць, перакрэсліць, даказаць, паказаць, што ён неправы. А ўсё толькі потому, што это не так, як па-твойму. Ну, так, ну, можа так быць. Можа так быць, бо это розныя члены. Да, не павінна быць па-твойму. Цябе сваё прызванне, у яго сваё. Як Христос размаўляе са сваімі апостоламі пасля ўваскрасення, як Пётр, знакамітая эта фраза, як Пётр пытаецца: Господи, а што з гэтым будзе? Так вот, з гэтым што? Пра Яна. То есть это вельмі абажаю гэты тэкст, люблю. Пётр ужо такі дарослы чалавек, дарослы мужчына. Ян малады, ну, хлапец, можна так сказаць, да? І Пётр пра яго так вот гаворыць: а з гэтым што будзе? На што Христос адказвае: а справа не твоя. Ты за это не перажывай. У цябе свой шлях. Да. А ў яго свой. Больш-менш так, ну, это сутнасць, не по-другому, і пан Езус кажа, але сутнасць перадаю такую. Ты сваім займіся. А ў яго сваё. Вот. І оказывается, мы часто к этому не готовы. То есть мы не здольныя вот так вот прыняць іншага чалавека, што ў яго іншае пакліканне, іншае заданне, не падобнае да цябе. Мы хочам адразу яго зруйнаваць, раскатаць, даказаць, пераканаць і так далей. Ну, дай Бог нейкай мудрости, бо по Тарусе вот самый первый пункт, то есть это что, ну, не допускаем до крайностей, да, вот это вот тело разностайности, тема разностайности у телом Христове, не допускаете анархии, раздолбайства, вседозволенности, это зусім не про гэта. Вот, и разом с тым, вот эта вот прыгажосць, як бы, у разностайности, дозволить этой разностайности быть. Ой, Боже мой, як это складана. Не ведаю, як дзе ў касцёле на Беларусі гэтага няма. Як это цяжка этому працэсу прабіцца. Божаму працэсу, так бы гэта сказаў. Теперь так думаю, вот эта логика тела Христового, яна на узор Троицы. Это той самый один Бог. И одночасно это Отец, Сын и Дух Святый. Розныя і адначасна тыя самыя. І ўсё-таки розныя. Ну, это да, это то, что не местится у наших головах. Ну, это коли коротко. Что еще из этого текста важное? Окей. 18 верш. «Цяпер жа Бог змясціў члены, кожны паасобку ў целе, як захацеў». Калі мы пачынаем разумець вот сваё месца ў целе, урэшце называем вот хто я такі, адважваемся называць, што я не такі, як іншыя, я не падобны. І мне не надо на сілу гэта вот выдумляць, вот як часта моладзь, да, вот пераходны ўзрост, ім трэба на сілу даказаць вот гэтыя бунты пераходнага ўзросту, што я не такі, я не падобны.
Тут не про тое, што трэба на сілу вот быць непадобным, а про тое, што трэба стаць у праўдзе, это адкрыць трэба. Недзе ў пакоры, спакойна, ціха, без бунта. Это трэба адкрыць, што я не падобны на іншых, а іншыя не падобныя на мяне. Вот, і калі ёсць і адзін, і другі элемент, калі мы так вот ідём в напрамку гэтых двух элементаў, пасля прыходзіць свядомасць, што гэта Бог, 18 верш, змясціў члены кожны паасобку ў целе, як захацеў. І ты з павагай ставішся да гэтага, што Бог мяне паставіў вот на это месца вот такім, якія ёсць, а іншых паставіў на іншым месцы такія, якія яны ёсць. Знаете, это так складана, вот, ну, прызнаюся, таму што калі я маю духоўных сяброў, которые маюць сваё пакліканне, сваё прызванне, свае заданні, вот мне асабіста прабіцца, ты хочаш, не хочаш, ты ўсё адно думаеш пра тое, што ты нечага не даганяешся, ты нешта не так робіш, а ў іх вот так вот, а ў цябе не так вот, і ты ўсё адно неяк вот раўняешся, і ўсё адно як бы ім не дазваляеш быць сабой, сабе не дазваляеш быць сабой. А тут як бы, ну, рэальна, тут ёсць такая логіка Божая, да, што кожны спаўняе сваё заданне, таму што Бог раздзяляе ў целе. І гэта нешта вельмі сур'ёзнае. Далей. 24 верш. Няхай 23 нават, 23 і далей. І тыя, маецца на ўвазе члены цела, вот, 22 нават верш, о, добра. Але ж члены цела, якія здаюцца найслабейшымі, нашмат больш патрэбныя. І тыя, якія лічым менш пачэснымі ў целе, мы больш ушаноўваем у нашым непрыстойным, і нашым непрыстойным мы надаём большай прыстойнасці, бо нашым прыстойным гэтага не трэба, але Бог сфармаваў цела, даючы слабейшым большую пашану, каб не было ў целе падзелу. Ну, трошку інакш будзе гучаць у рускім перакладзе, пра што ідзе размова. Апостол Павел, як можа далікатна, піша пра тое, што ёсць у нашым арганізме, у нашым целе, вось, біялагічным, ёсць такія часткі цела далікатныя, кволыя, которые мы асабліва сцеражом. Ну, што это за кволыя часткі цела? Вока. Яго лёгка пацарапаць, яно папсуецца, мы беражом гэтае вока, яно далікатнае, а яно іграе шалёнейшае значэнне, важнейшае значэнне. Вуха, которое внутры ёсць там, да, то есть это пашкодзіць гэтае вуха, эту несчастную барабанную перапонку, это раз-два. А яно грае агромнейшае значэнне. Палавыя органы. Павел про это піша, што мы гэтыя стыдлівыя органы, мы іх прыкрываем, да, мы іх беражом, каб ім там нічога не сталася, а яны нясуць агромнейшае значэнне. Скрытыя унутраныя органы, там всякие почки, сэрца, ныркі і так далее, ці лёгкія. Вот. Інакш кажучы, Павел пра што кажа, што ёсць такія часткі цела, которые выглядаюць слабенькімі, а на самой справе нясуць важнейшае значэнне. І мы пра іх таксама павінны клапаціцца. І вот дзіўнае это разважанне Паўла, але шчыра кажучы, я ў жыцці бачу, што сапраўды так ёсць. Парадаксальна, але так ёсць. Тыя людзі, у кім я пераканаўся, што маюць сапраўды дар прарочы, я розных людзей сустракаю, которые там часам расказваюць, ну, што ім там Бог адкрывае, там цісняць, бачаць, перажываюць, чуюць. Не бяруся судзіць, это ўсе розныя гісторыі, цяжка сказаць, каму Бог адкрывае, каму это цела, каму это псіхасаматыка неяк працуе, цяжка мне судзіць пра это ўсё. Але ва ўсякім разе тыя, у кім я не сумняваюся, это ўжо гадамі не сумняваюся, што сапраўды маюць прызванне прарочае, прызванне быць хадатаем, асаблівае заданне атрымліваюць ад Бога маліцца. Гэта людзі, як правіла, жанчыны, у прынцыпе, тых, каго я ведаю, усе жанчыны, у гэтым жыцці неўладкаваныя, слабыя, ўсё там кволае, ўсё там хісткае,
можна сказаць, піхні павалюся. І разам з тым нясуць агромнейшае служэнне і перад Богам нясуць агромнейшую місію. І я бачу, што сапраўды так ёсць, як піша апостол Павел, што іншыя члены павінны больш мацнейшыя знешне, павінны паклапаціцца пра гэтыя члены, которые слабыя. І я бачу, што ў гэтым ёсць логіка Божая. Для таго, каб мы, кажа апостол Павел, у гэтым самым тэксце, ён кажа, каб мы адзін пра аднаго клапаціліся, каб мы былі, у добрым сэнсе, сузалежныя, залежныя адзін ад аднаго. То есть яны служаць мне, я служу ім. Нехта не паслужыць дарам прароцкім, але ён у гэтым жыцці, ён увогуле ніяк, да. Я як магу паслужу яму, каб ён прайшоў дастойна праз гэтае жыццё. Прабую яго аберагаць ад усялякіх іншых бедаў настолькі, насколькі магу. І это часам абераганне такое канкрэтнае матэрыяльнае. Часам это грошы, часам это фізічная праца, часам яшчэ там нешта. Я сапраўды, тое, аб чым піша Павел, што фізічна, знешне больш моцныя члены клапоцяцца пра слабыя члены, я гэта бачу, што сапраўды так ёсць. Так адбываецца. І гэтыя больш слабыя члены не значыць, што яны меншыя. Яны часта нясуць, як той самы дар прароцтва, да, хадатайства, яны нясуць агромнае значэнне перад Богом, да, это агромная місія. І тое, што ты маеш ласку Божую клапаціцца пра такіх людзей, як святар, ці проста як веруючы, памагаць ім, гэта таксама заданне ад Бога. Это не праяўленне снисходительности, скажем так. Я такі круты, я там зараз помогу тым. Не, это не снисходительность, это конкретное задание от Бога, каб кожны клапаціўся адзін пра аднаго. То есть я, даруйте, может, трошку размыто про это кажу, але это, на самой справе для мяне вельмі практычны і вельмі такі рэальны вобраз, пра што піша апостол Павел. Окей. І в прынцыпе, на гэтым мы там ужо фіналізуем. І 25 верш, да, каб не было падзелу ў целе, але каб усе члены рупіліся адзін аб адным. Той, што пра это сказаў. Вы ж цела Христовае, паасобку члены. Спадзяюся на карысць вам. Нечакана мне гэтая тэма адкрылася, буду шчыры. Асабліва адкрылася са здзіўленнем, як это цяжка прызнаць сваё месца ў целе Христовым, як цяжка прызнаць месца ў целе Христовым іншых. Таму это на дзіва для мяне тэма шалёна аказалася актуальнай. Пахвалёны Ісус Христос.